партнёр программы компания МТС. Якостная и надейная мобильная сувязь по всей Беларуси. День добрый, панове! Вёска Дубок, Островецкий район, Гродзенская область, Республика Беларусь. Ну, паважанае панство, я ж думаю, вы здагадаліся, у гонар каго названа гэта вёска? Ну, канешне, у гонар цар дрэва, волата дуба. Ну, дык што, паважанае панство, прагуляемся по зямлі волатаў. Калісьці, панове, дуб выкарыстоўвалі пры будаўніцтве караблю, а таксама з дубовых дошак калісьці малявалі абразы і карціны, а яшчэ з дуба рэзалі да касцёлу скульптуры. Ну і дзеля гэтага ўсяго трэба было ж дубы, канешне, выразаць, выразаліся цэлыя дубравы на гэтыя патрэбы. Ну, у Еўропе дубы хутка скончыліся, ды іх там і было не вельмі шмат, канешне. Ну і тады ўся Еўропа за гэтым каштоўным дрэвам кінулася да нас, бо менавіта ў нас, у Вялікім княстве Літоўскім, раслі векавыя дубравы. Вось і пачалі нашыя князі крышку прыгандлёўваць гэтым каштоўным дрэвам, а пры калгасах, паважанае панства, дубы і наогул маглі на дровы проста рэзаць. Таму ў нас на Беларусі і захаваліся толькі вось адзінкі гэтых волатаў магутных. І вось такі помнік прыроды, такі волат захаваўся і ў дубку. І вось стаіць ён тут моўчкі, упіваецца гэтымі сваімі каранямі ў белыя косці нашых продкаў, што пахаваны былі тут, у гэтых свяшчэнных дубравах, і думае сваю вечную думу. Шалені вітрила, білая крига йде в сонячний край. Рідная, милая доля щасливая, як заблукаю, мене відшукай. Чотири вітри у моїй свиті, сушена риба й хліб у мішку, чиста водиця у моїй криниці, та мертві голови в сірім сніжку. Птаха не вдаха, душа бідолаха, в чорній скелі не бийся крилом. Колішнія людзі, панове, не вельмі шанавалі дрэва, асабліва вось дуб. Наогул лічылася, калі вось прайсці паміж дубоў вось двух, як у браму, то ачысцішся ад сурокаў. А вось у свяшчэнных дубравах забаранялася нават галінку сухую з зямлі падымаць. Я ўжо не кажу аб тым, каб гэтую галінку з дуба зламаць, ці не дай Бог дубка якога маладога сячы. У такія дубравы людзі хадзілі толькі Богу памаліцца. І вось кажуць, што калісьці такая свяшчэнная дубрава
была і тут ля дубка. І вось у гэтых свяшчэнных дубравах язычнікі маліліся Богу і хавалі сваіх нябожчыкаў і насыпалі зверху курганы. І вось тут ля дубка захавалася вельмі шмат калішніх старажытных гэтых курганоў. І вось пазней, калі сюды прыйшло хрысціянства, то некаторых з такіх язычніцкіх курганоў былі пастаўленыя крыжы. І вось у 1935 годзе, панове, тут, вось ля дубка, гэтыя курганы пачалі раскопваць археолагі Галіна Цегак-Галубовіч разам са сваім мужам. І вось тут у наваколлі быў выяўлены цэлы курганны комплекс. І ў гэтых курганах было знойдзена вельмі шмат розных цікавых рэчаў. Тут былі знойдзены рэшткі рытуальнага ключа з каляровага металу зробленага, а таксама быў знойдзены пярсцёнак з салярным знакам у выглядзе свастыкі. І вось археолагі кажуць, што ля дубка знаходзяцца усходнелітоўскія курганы. Энцыклапедычная даведка. Усходнелітоўскія курганы. Пахавальныя помнікі балцкіх плямён 4-12 стагоддзяў нашай эры. Сустракаюцца на тэрыторыі ўсходняй і паўднёва-ўсходняй Літвы і паўночна-заходняй Беларусі. Раннія насыпы абкладзеныя каменнымі вянкамі. Нябожчыка ў кургане клалі на спіну. Мужчын галавой на захад, жанчын галавой на ўсход. Пахавальны інвентар мужчын. Вузкалязовыя сякеры, коп'я, нажы, бранзалеты, шчыты і шпоры. Пахавальны інвентар жанчын, упрыгожванні, радзей, прылады працы. Пазней, на пачатку другога тысячагоддзя, пашырэнне атрымалі пахаванні з конямі. Іх змяшчалі ў спецыяльна насыпаных курганах і, як выключэнне, у адным кургане з нябожчыкам. На думку некаторых даследчыкаў, усходнелітоўскія курганы – гэта помнікі племянной групоўкі, вядомай у летапісах пад назвай Літва. І вось расказваюць, што менавіта тут, вось ля дубка, у свяшчэннай дубраве знаходзіўся язычніцкі цэнтр балтаў. Хрысціянства, панове, сюды прыйшло вельмі позна. У гэтыя мясціны хрысціў яшчэ Ягайла па каталіцкім абрадзе. І вось першыя касцёлы тут пачалі з'яўляцца толькі недзе на пачатку 16 стагоддзя. А ля дубка першы касцёл з'явіўся толькі ў 1814 годзе. Гэта ў маёнтку Жалудзі, дзякуючы мясцоваму шляхцічу Ігнату Жолудзю. Вось, панове, у каго грошай шмат, тыя будавалі касцёлы з цэглы, са шматлікімі вежамі, з чарапічным дахам. А ў Ігната Жолудзя грошай шмат не было, але была моцная вера і жаданне. І таму ён пабудаваў касцёльчык невялічкі, драўляны, з 2 вежкамі і саломеным дахам. Але вось прастаяў той касцёл усяго-такі 80 гадоў, таму што пасля паўстання Кастуся Каліноўскага набажэнствы ў ім весці забаранілі, а падчас Першай сусветнай вайны нямецкія жаўнеры і наогул яго ўзялі і разабралі на дровы.
вось прыехаў, панове, дядька Петро сюды на машыне ў адпачынак. Машына зламалася, ён як пайшоў шукаць аўтасервіс, так машына адна і стаіць і па сённяшні дзень. А калі б дядька Петро, едучы сюды, ўзяў свой мабільны тэлефон МТС, то ён патэлефанаваў, прыехалі, машыну адрамантавалі і паехалі. Так што, паважанае панства, адпраўляючыся ў адпачынак, не забудзьцеся ўзяць з сабою свой мабільны тэлефон МТС, таму што МТС заўсёды прыходзіць на дапамогу. І вось доўгі час, паважанае панства, тут касцёла не было. І вось людзі з Дубка, каб пахрысціць дзяцей, узяць шлюб, на каталіцкія святы, яны хадзілі аж у Жодзішкі да касцёла. Але пры гэтым не забываліся хадзіць і ў гэты лес, памаліцца да курганоў. І вось тады жодзішскі ксёндз Рамуальд Дроніч вырашае тут, у гэтым лесе, ля курганоў будаваць касцёл. І вось гэты драўляны касцёл, панове, пабудавалі за год, і 29 мая 1929 года ён быў асвечаны віленскім біскупам у гонар Маці Божай нястомнай дапамогі. Перад уваходам у касцёл, панове, ляжаць два вельмі цікавыя камяні. Гэтыя камяні знайшлі ў лесе на курганах. І вось пра гэтыя камяні мне тут распавёў цікавую гісторыю мясцовы краязнаўца Олег Мізула. Кай ласка, Олег. Тое, што людзі жывуць ужо тут некалькі тысяч год, сведкам таму з'яўляюцца вось гэтыя его камяні. Гэта старажытныя жорны. Яшчэ такія камні выкарыстоўваліся на месцах язычніцкіх набажэнстваў. У іх налівалася масла і запальваўся зініч, свяшчэнны агонь. Да ты ярко, да ты яркое солнце, солнце не бывало же ты у найме, и у найме. І вось, панове, з-за таго, што гэты касцёл, ён стаіць на курганах язычніцкіх, яго яшчэ называюць курганным касцёлам. І вось людзі заўсёды сюды прыходзяць, мясцовыя жыхары, і аплятаюць гэты касцёл вось такімі дубовымі вяночкамі, а таксама галінкі дуба застрыкваюць і пад стрэхі ў касцёл. І вось трэба сказаць, паважанае панства, што гэта адзінае месца на Беларусі, дзе настолькі вось спалучаюцца разам язычніцтва і хрысціянства.
А ў 1934 годзе Густаў Ружыцкі даруе гэтаму курганнаму касцёлу вось гэты звон. Раней тут стаяла званічка. Ну, а сёння гэты звон знаходзіцца такой, такой простенькай канструкцыі. І сваім мілагучным голасам ён заўсёды запрашае вернікаў да набажэнстваў. Мясцовыя жыхары, яны слухалі і звон, і ксяндзовыя пропаведзі ў касцёле, але пры гэтым усім не пераставалі хадзіць у лес і да курганоў памаліцца. І вось у ксяндзоў узнікае думка аб пабудове тут кальварыі. Энцыклапедычная даведка «Кальварія» ад лацінска «кальва» – «чэрап». Святое месца у каталікоў Беларусі, Літвы, Польшчы, куды збіраліся натоўпы хворых, калек, старцаў на пакаянне. Пачалі засноўвацца як апорныя пункты каталіцызму ў другой палове 16 стагоддзя на ўзгорках і ў лесе, часта на месцы былых язычніцкіх капішчаў. У цэнтры кальварыі звычайна ставілі капліцу, будавалі касцёл альбо кляштар. Найстарэйшая кальварыя каля Вільні, вядома з 1564 года. Кальварыі раней існавалі ў барысаўскім, вілейскім, мінскім і іншых паветах. У Мінску пад такой назвай захаваліся могілкі. Ёсць, панове, кальварыі ў гонар пана Езуса, а ёсць кальварыі ў гонар Маці Божай. І вось Дубоцкая кальварыя пабудавана ў гонар Маці Божай. Вось гэта першая стацыя гэтай кальвары. Ну, цек у нас на Беларусі яшчэ кажуць першы прыпынак Маці Божай. І вось гэтую браму сакральную будавалі мясцовыя майстры. І ўсе кавальскія працы тут таксама зробленыя мясцовымі кавалямі. А мясцовыя жыхары гэтую браму яшчэ называюць брама ў вечнасць. А вось гэты, панове, трэці прыпынак Маці Божай. Ён з'явіўся на месцы крынічкі. Кажуць, што тут было яўленне Маці Божай. І пасля таго, як тут явілася Маці Божая, тут з-пад зямлі забіла крыніца. Але я думаю, паважанае панства, што гэтая крынічка тут была яшчэ здаўна. І што, мусіць, яшчэ нашыя продкі-язычнікі сюды вось прыходзілі да гэтай крыніцы пакланіцца сілам прыроды. І вада ў гэтай крыніцы лічыцца гаючая. Кажуць, яна лечыць ад усіх хвароб. За гэтай вадою прыязджаюць сюды шматлікія людзі. І вось перад крыніцай, перад гэтым прыпынкам яны становяцца на калені і на каленях падыходзяць да крынічкі і набіраюць тут гэтую гаючую святую ваду.
А вось гэтая, панове, каплічка-пахавальня, яна лічыцца 6-м прыпынкам Маці Божай на гэтай дубоцкай кальварыі. І вось тут побач з дзвярымі прымацаваная шыльда, дзе напісана, што калі праходзіш побач з капліцай, то спыніся і памаліся за супакой душы Ігната Сідарэвіча. І вось кажу, што гэты Ігнат Сідарэвіч, ён калісьці паехаў у Амерыку зарабіць грошай, каб набыць тут зямлі сабе. І вось ён там зарабляў грошы і адтуль высылаў гэтыя грошы братам сюды, каб браты тут набылі зямлю. Ну і браты грошы атрымалі і набылі зямлю. Але вось аформілі гэтую зямлю не на брата, а на сябе. І вось калі Ігнат прыехаў сюды і ўбачыў, што зрабілі ягоныя браты, то ён пайшоў у Вілію і ўтапіўся. І вось браты, адчуваючы віну вялікую, яны прадалі гэтую зямлю, даклалі сваіх грошай і на гэтыя грошы пабудавалі капліцу. І вось у сярэдзіне капліцы ёсць роспіс, і гэты роспіс рабіў наш знакаміты беларускі мастак Пятро Сергеевич. І вось уся гэта дубоцкая кальварія, панове, яна доўжыцца 2 кіламетры. Тут знаходзіцца 7 прыпынкаў Маці Божай. Астатнія прыпынкі пазначаны вось такімі драўлянымі крыжамі. Раней на гэтых крыжах яшчэ былі прымацаваныя абразы Маці Божай, намаляваныя ксяндзом Грымзай. І вось асвечана гэта дубоцкая кальварія была ў 1937 годзе. І кажуць, у той дзень быў моцны дождж ішоў. Ну, такія амаль як сёння цэлы дзень ідзе. Але нягледзячы на гэта, на асвяшчэнне кальварыі тут сабралася больш за 6 000 вернікаў. Вёска Дубок, панове, яна знаходзіцца якраз на беразе рэчкі вось гэтай Вілія. І калісьці па Віліі сплаўлялі плыты, плытагоны. І вось тут якраз пасярод рэчкі ля Дубка ляжыць вялізны камень. І аб гэты камень плыты заўсёды разбіваліся. Гэты камень празвалі Арэх. Гэты камень спрабавалі і выцягнуць, і пасунуць, але рады так і не змаглі даць. Так ён ляжыць тут і па сённяшні дзень. Ну, правда, плыты тут не ганяецца, гэты валун не разбіваецца аб арэх. Ну, а хто на чоўніку едзе, той паспявае яго абысці. Так што, калі вы, панове, будзеце ісці на чаўнах па Вілі, то глядзіце, ля Дубка не патрапце на арэх. Потанают огни неба в валях зрачных, потанают огни, след губляет за злых. Здесь гуляет мой сон на вели удали, где плыли, где плыли, где плыли, где с тобою плыли, на плытах повяли, и весенняя плынь гнала нас до Вильни, и весенняя плынь шпарка гнала плыты у порты, у порты, у порты. Только радость в грудях не схованная у нас, только радость нам у сердце гони плынь, гони час. Только радость в грудях не схованная у нас, только радость нам у сердце гони плынь, гони. Вось гэтае месца, панове, дзе знаходзіцца дубоцкая кальварія, спакон веку называюць Ціхай далінай. І там збіраліся язычнікі, і праз лес, праз дрэвы яны гаманілі сіламі нябеснымі. І вось яны казалі калі, што нас не было, лес быў, і нас не будзе, а лес будзе. А я вам скажу, панове, калі лесу не будзе, дык не будзе ўжо анічога. Што гэта такое кажу? Дай Бог здароўя і лесу, і нам.
Да пабачэння!